Вітаю вас! Трапила нам у руки ось такая древняя электросвярлілка з Америки, зробленая Black & Decker. Вельмі цікавая рэч, я потом больш падрабязна патлумачу, распавяду. Але што я хацеў тут азначыць зараз, вось, напрыклад, шчоткатрымальнік. Я ўсё дастал адтуль, і шчоткі адтуль выскачылі, дасталіся, але як замяніць шчотку? Я вось гляжу, здесь такія гладкія, роўныя полусферы, ніякай прорызі няма, каб адкруціць, як звычайна ў савецкіх, альбо там які таксама вінцік, альбо нешта яшчэ. Я глядзеў, потым пачаў здымаць одну накрылку, зняў ручку, одну, другую, гляжу, незразумела. Потым больше што я зрабіў, адкавырнуў вось эту полусферу адсюль. Што адкавырнуў? Тут быццам бы як шліц, але ён, на жаль, не выкручваецца, он стаіць колам. Троху памяў, заусенцы зрабіў, а ніяк. І потым сын кажа, давай памоем мы гэную рэч, памылі. І ён заўважыў, што здесь стаят такія вось гужоны. І калі мы гэты гужон адкруцім, у нас увесь шчоткатрымальнік знімецца цалкам разам со щеткой. Вось, калі ласка, якая у іх тут сістэма. То есть, каб зняць щетку памяняць, трэба вось гэную накрылку прыняць, потым адкруціць гужон, і ўсё будзе добра. І зразумела тое самае з гэтым шчоткатрымальнікам. Вось так мы здолелі памяняць щоткі у гэтай древней дрелі. Ось, калі ласка.